Вельмі часта звыклае, паўсядзённае, тое, што навокал, мы не заўважаем. Ну, можа, не толькі не заўважаем, проста не цікавімся. І вось Міхал Немпадыстаў здзіўляў мяне тым, што ён бачыў прыгажосць там, дзе вось сваімі замыленымі вачамі я ўжо яе не бачыў. Ён бачыў стыль там, дзе мне падавалася, што я жыву там у звычайным такім нават шэрым атачэнні. Ён бачыў прыгажосць там, дзе яна ёсць, і ён меў здольнасць, талент паказваць гэтую прыгажосць іншым людзям. І ў сваёй кнізе «Колер Беларусі» Міхал выступіў не толькі як даследчык, але ж як мастак, які не проста распавядае нам пра шмат каляровую Беларусь, разнастайную Беларусь. Ён фарбуе тое, што нам падаецца часам звычайным, звыклым, можа нават нецікавым у параўнанні з нейкай экзотыкай. І думаю, што гэтая кніга магла б быць у кожнага беларуса, хто шануе і любіць сваю краіну, сваю спадчыну, як каляровае шкло ці як прылада, праз якую мы будзем і можам бачыць сваю прыгожую старажытную краіну у разнастайных колерах, так як яе бачыў Міхал Немпадыстаў.